Галоўнае за тыдзень на чацвёртым канале. У студыі Раман Бічы, як заўсёды, панядзелак узгадаем самыя яркія і цікавыя тэмы з інфармацыйнай палітры рэгіёна 7 дзён. Больш за 6 тысяч чалавек у Брэсцкай вобласці сёлета плануецца працаўладкаваць на створаныя новыя працоўныя месцы. Работу па падрыхтоўцы замацавання спецыялістаў у народна-гаспадарчым комплексе рэгіёна разгледзелі на пасяджэнні аблвыканкама. Комплекс мер, які рэалізоўваўся ў рэгіёне на працягу некалькіх гадоў, дазволіў значна палепшыць вырашэнне кадравага пытання. Да прыкладу, ў 2015-м больш за 100 выпускнікоў-бюджэтнікаў не атрымалі размеркаванне. У 2018-м першым працоўным месцам забяспечаны кожны. Аднак не ўсе наймальнікі прыкладаюць намаганні, каб маладых спецыялістаў затрымаць. Пры гэтым у шэрагу галін назіраецца дэфіцыт кадраў. В основном это отрасли сельского хозяйства, медицины, строительства, которое мы ощущаем в нашей области особенно остро. После обязательной отработки тоже проблема. Остаются работать около 50% специалистов, а по отдельным регионам нашей области всего 30%. В тех отраслях, где имеется большой отток кадров, необходимо принимать дополнительные меры для сдерживания этой ситуации. Паводле статыстыкі, пасля двухгадовай адпрацоўкі на першым працоўным месцы застаюцца ад 35 до 70% маладых спецыялістаў. Основными факторами, влияющими на увольнение, остаются уровень заработной платы, отсутствие благоприятных условий карьерного роста и повышения квалификации, морально-психологический климат, жилищно-бытовые условия. Снижение влияния данных факторов является основной задачей нанимателей в текущий период, тем более, что положительных примеров достаточно. Брестское отделение РУП «Белпочта», иностранное общество с ограниченной ответственностью «Каролина», ООО «Беловежский» Каменецкого района и многие другие. Штогод у ліку маладых спецыялістаў ёсць тыя, хто не адпрацоўвае тэрмін размеркавання. Найменшая колькасць такіх сярод выпускнікоў ВНУ. Менш за 1%, а найбольшая сярод выпускнікоў прафесійна-тэхнічных ліцэяў, звыш 4. Так у бюджэт вобласці добраахвотна ці па рашэннях суда прадстаўнікі гэтай катэгорыі вярнулі больш за 3,5 мільёны рублёў за атрыманую адукацыю. Разам з тым, пэўная частка даўжнікоў з дзяржавай не разлічылася. В основной массе должник – это молодой человек в возрасте 20-24 года, не женат, зачастую проживает с родителями и за их счет, имущества не имеет. Многие употребляют спиртные напитки и ведут аморальный образ жизни. Естественно, не работает или не желает работать. Распрацаваны комплекс мер па вырашэнні праблемных пытанняў і ў частцы мэтавай падрыхтоўкі спецыялістаў для розных галін гаспадаркі і па павышэнні канкурэнтаздольнасці адукацыі. Плануецца праводзіць работу па ўдасканаленні бытавых умоў у інтэрнатах, развіцці матэрыяльна-тэхнічнай базы устаноў, адкрыццё рэсурсных цэнтраў, новых спецыяльнасцяў з улікам патрэб рынку працы. Асаблівую увагу старшыня аблвыканкама звярнуў на неабходнасць пашырэння падрыхтоўкі спецыялістаў для сферы паслуг, якая інтэнсіўна развіваецца. У цэлым сёлета за кошт стварэння новых прадпрыемстваў і арганізацый у рэгіёне плануецца працаўладкаваць больш за 6 тысяч чалавек. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Больш падрабязней пра маладых спецыялістаў пагаворым з начальнікам галоўнага ўпраўлення адукацыі Брэсцкага аблвыканкама Юрыем Прасмыцкім. Здравствуйте, Юрий Николаевич. Добрый. Портрет молодого специалиста сегодня. Вот кто это? Какой он? Это выпускник-бюджетник или же те, кто учились на платном, также подпадают под категорию молодой специалист? Ну, вы понимаете, что портрет зависит от того, кто его рисует. Это бессомненно. Если мы рассматриваем с точки зрения выпускника, кто он и как он обучался в учреждении образования, то подавляющее большинство – это ребят и девушек, которые обучались на бюджетной форме обучения. Конечно же, есть достаточно серьезный сегмент выпускников, которые заканчивают наше учреждение образования на платной основе. Разница заключается в том, что все те, кто обучался на бюджете, как у нас принято говорить, они имеют социальную гарантию в виде первого рабочего места. Но, естественно, обязанность отработать определенный период на этом первом рабочем месте. Поэтому, если рисовать портрет с точки зрения зрения нанимателя, то это, конечно же, молодой человек, молодая девушка, достаточно инициативная, креативная, которая будет стремиться работать, повышать свой профессиональный уровень. Без сомнения, такие выпускники у нас есть. Если рисовать портрет с точки зрения самого выпускника, ну, это амбициозный, это достаточно уверенный в себе специалист, который, наверное, не совсем понимает, что будет его ждать на производстве. Поэтому не потому, что мы его учили или не учили, а потому что все же, наверное, практика немножко расходится с теорией. И в последнее время очень большое внимание уделяется тому, чтобы как раз-то вот эти два понятия, практика и теория, приблизить. Есть соответствующее поручение главы нашего государства об увеличении практической составляющей обучения на всех уровнях обучения, и мы, конечно же, их выполняем. Если говорить об количественном анализе, то каких профессий сегодня не хватает, а каких в избытке? Сегодня востребован любой специалист. И тому показатель, что на протяжении последних лет мы не имеем проблем с распределением наших выпускников, вне зависимости, вуз он заканчивал, либо профессионально-техническое учреждение. То есть все наши выпускники востребованы. Есть сезонные колебания, мы понимаем, чем это вызывается. Есть определенные всплески, которые происходят по причинам активизации отдельных отраслей экономики. Не секрет, что Брест готовится к тысячелетию. Стройка. Стройка. Конечно же, наиболее востребованы строительные профессии все, любых уровней. От рабочих до специалистов, инженеров, руководителей. Конечно же, мы понимаем, что Брестская область – это аграрная область. И на селе всегда востребованы кадры, любые кадры, любого уровня. От механизаторов до доярок, конечно же. Это, конечно же, и рабочие, и ветврачи, и зоотехники, и агрономы. Мы понимаем, что на сегодняшний день сдвигается баланс, и это вчера было отмечено нашим председателем областного исполнительного комитета Анатолием Васильевичем в сторону отрасли обслуживания нашего населения. И сегодня востребованы и повара, сегодня востребованы парикмахеры, сегодня востребованы продавцы. Поэтому молодой человек, который заинтересован получить профессию, заинтересован сформировать себя как профессионал, имеет богатый выбор и богатые возможности. И я думаю, что эти возможности будут увеличиваться. Если оценивать качество подготовки молодых специалистов сегодня, вот мнение, отзывы нанимателей, которые оставляют свои заявки и потом с ними работают, какая-то обратная связь? Всегда хочется лучшего. Вы понимаете, что нет предела совершенства. Совершенствуются технологии, совершенствуются приемы, методики, организация работы. И мы обязаны, просто обязаны успевать за временем. Мы на сегодняшний день достаточно большое внимание уделяем качеству подготовки. Это и связь с производством, это и создание ресурсных центров, которые оснащены самым современным оборудованием. Конечно же, как я уже отметил, есть определенные моменты, которые сегодня связаны с практической составляющей. Но вот те предпринимаемые усилия, которые мы совместно с и производственниками, и в системе образования принимаем, приведут, безусловно, к определенному результату. Но есть такие, наверное, независимые маркеры, которые могут говорить о том, хорош или плох наш выпускник. И, как правило, мы хотим, чтобы эти маркеры не зависели от нашего мнения. Одним из таких может служить международное движение WorldSkills. Это своеобразная олимпиада, спортивная олимпиада, но только по профессиональному мастерству. Наши брестские ребята здесь на первых позициях в республике и заявляют очень громко на мировой арене. Мы имеем победителей международных этапов. Мы, как правило, в лидерах в нашем национальном отборе. И наши ребята с достоинством несут, будем так говорить, флаг нашей области, нашего государства, уже представляя нас за рубежом. И второй маркер – это, наверное, то, что мы активно вовлекаем в наши комиссии, в наши государственные комиссии экзаменационные, когда сдают наши выпускники экзамен, представители нанимателя. Он дает оценку непосредственно на экзамене, хорош или плох. Тут можно и увидеть, и услышать, конечно, и почувствовать, и пообщаться. Ну и не только пообщаться, но и присмотреться. Ну а бывает такое, что заявку, оставленную, к примеру, какой-либо организации, может претендовать не только бюджетник, но и платник, в случае того, что этих заявок оказалось больше, чем тех же выпускников-бюджетников. Такая практика имеется, она широко используется, и по желанию выпускников, обучавшихся за счет собственных средств, эти заявки рассматриваются и удовлетворяются. Я вижу, что эта тенденция такова, что увеличится количество выпускников, обучающихся за счет собственных средств, претендующих на получение первого рабочего места. Если сегодня говорить о льготах и поддержке молодых специалистов, вот что касается жилья, подъемных и так далее, и так далее. Вот кто может сегодня претендовать, и есть ли эта помощь? Расскажите. Вы уже перечислили достаточно серьезный социальный пакет, который предоставляется молодым специалистам. Конечно же, это и льготное кредитование, конечно же, это и оплата жилья, если вы снимаете жилье. За счет работодателя. Конечно же. Это и те бонусы, которые предоставляются в соответствии с поручением президента, и выработан целый механизм поддержки молодых специалистов, работающих на селе. Они гораздо более весомы, чем в целом стандартный набор. Ну и любой наниматель вправе установить дополнительные социальные гарантии, так называемый социальный пакет, если он заинтересован в этом молодом специалисте. Что касается вопросов, связанных с материальным стимулированием, мы на сегодняшний день внесли предложение о том, чтобы молодой специалист, придя на первое свое рабочее место, не испытывал определенного дискомфорта от того, что он приходит с невысокими разрядами, с невысокой квалификацией и без опыта. Допустим, в системе образования это нивелируется за счет надбавок в первые 2 года. И такая практика приносит свои плоды. Закрепляемость молодых специалистов в нашей отрасли достаточно высокая. Если говорить о переподготовке, много ли людей приходится переучивать? Сегодня органы по труду занятости формируют заказ, и на наших учреждениях этот заказ осуществляется. То есть мы осуществляем подготовку в наших учреждениях. Плюс ко всему, это те, кто обратился индивидуально. То есть кто имеет, но это платная услуга. Вот эти организации, Комитет по труду, занятости и социальной защиты, он часто обращается с такими заявками? Ну, конечно же, да. То есть все-таки переучиваете часто? Это системная работа. Но я обращаю внимание, это не только молодые специалисты, это все те, кто по определенным причинам вынужден обратиться в центр занятости. То есть, ну, по сути дела, это либо безработные, либо те люди, кто хочет сменить профессию. А на каких условиях, как правило, происходит вот это переобучение? Это платная услуга или же нет? Или же практически любой желающий может прийти? На сегодняшний день, если сам гражданин обратился к нам в учреждение образования, эта услуга платная. Если по заказу органов по труду занятости, это услуга за бюджетный счет. Куда в первую очередь можно обратиться тем, кто желает сегодня переквалифицироваться и работать уже по новой специальности? Это идти в управление образования или в комитет по труду? В комитет по труду, в региональные центры. Можно напрямую обращаться в учреждения профтехобразования, среднего специального образования для получения образования, заключения договоров на переподготовку. Что же, спасибо, Юрий Николаевич, за беседу. Пожелаем молодым специалистам быстро освоиться на новых местах, ну а тем, кто не определился со специальностью, ну, конечно же, не ошибиться. Нагадаю, пра маладых специалистаў гаварылі з начальнікам галоўнага ўпраўлення адукацыі Брэсцкага аблвыканкама Юрыем Прасмыцкім. У адной з буйнейшых структур дзяржаўнага мытнага камітэта краіны, Брэсцкай мытні, падвялі вынікі работы за 2018 год і распрацавалі планы дзейнасці на бліжэйшую перспектыву. Работа на карысць эканомікі Беларусі. 2018 для супрацоўнікаў Брэсцкай мытні быў зусім непростым. Праз мяжу праследавала больш за 3 мільёны транспартных сродкаў, звыш 8 мільёнаў чалавек. Але тым не менш, запланаваныя паказчыкі выкананы з адзнакай выдатна. Дзяржаўная казна папоўнілася на 540 мільёнаў рублёў, што на 9% больш у параўнанні з 2017. А ўжо з першых дзён новага года дабавіліся і новыя функцыі. Гэта пашпартна-візавы кантроль на пункце мытнага афармлення Козловичи. Это тоже новая функция для нас, но тем не менее, я думаю, что мы с ней справляемся по той простой причине, что даже первый анализ первых дней, вот первых недель этого года, он показал, что за 20 дней Наступившего года на 1000 автомобилей грузовых пересекло границу в пункте пропуска Козловичи больше, чем в прошлом году. Была і застаецца актуальная барацьба з кантрабандай, асабліва наркотрафікам і спробамі увозу забароненых рэчаў. На сегодняшний день, конечно же, наркотрафик, перемещение оружия, боеприпасов тоже очень болезненный вопрос, поэтому буквально в прошлом году, в течение года было таможенными органами и иными правоохранительными органами по информации Брестской таможни было возбуждено 104 уголовных дела. В позапрошлом году это было гораздо ниже. Вот. Если говорить о наркотиках, то это десятки килограмм. То есть порядка 80 килограмм только опасных наркотиков было выявлено, не считая, что медицинских препаратов, содержащих наркотические средства и психотропные вещества. Сітуацыя ў пунктах мытнага афармлення пастаянна аналізуецца з мэтай павелічэння прапускной здольнасці, скарачэння часу правядзення мытных аперацый, стварэння камфортных умоў для асоб, якія перасякаюць дзяржаўную мяжу. Для супрацоўнікаў брэсцкай мытні ў 2019 годзе яшчэ адзін няпросты экзамен – еўрапейскія гульні, якія пройдуць у Мінску. Кіраўніцтва запэўнівае, да прыёму удзельнікаў і гасцей спартыўнага форуму мытнікі гатовы. Мы работу, подготовку ведем уже давно. В прошлом году мы уже провели обследование пунктов пропуска, провели модернизацию пунктов пропуска, провели текущие ремонты зданий и сооружений. То есть, ну, для нас эта тема не новая. Мы прошли чемпионат мира по хоккею, поэтому мы знаем, что нужно делать, мы знаем, как нам необходимо работать. Перад калектывам брэсцкай мытні на новы 2019 год былі пастаўлены і іншыя задачы. Нязменнай застаецца асноўная – абарона эканамічных інтарэсаў краіны. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Яны знаходзяць улікі там, дзе, здавалася б, іх няма. Медыцынская, крыміналістычная, лінгвістычная, камп'ютарная і яшчэ сотні экспертыз і даследаванняў. Усё гэта пад сілу самай маладой структуры ў Беларусі – камітэту судовых экспертыз. На гэтым тыдні яе абласное ўпраўленне прааналізавала вынікі сваёй работы. Адно з лепшых у рэспубліцы. Такую адзнаку сваёй дзейнасці атрымалі супрацоўнікі ўпраўлення Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі па Брэсцкай вобласці. За мінулы год тут па патрабаванні супрацоўнікаў міліцыі следчага камітэта праведзена больш за 36 тысяч розных экспертыз, якія ў значнай меры сталі доказнай базай у пошуках правапарушальнікаў і вынясенні пакарання за злачынствы. Сталі магчымымі і новыя віды даследаванняў, якія раней рабіліся толькі ў сталіцы. Гэта экспертызы камп'ютарнай і электрабытавой тэхнікі, генетычныя па выяўленні фігурантаў крымінальных спраў мінулых гадоў. Ёсць задумкі ў развіцці і на бліжэйшую перспектыву. Пока проблемным вопросом остается организация проведения лингвистических экспертиз. У нас заканчивается подготовка специалистов, и, надеюсь, уже во втором квартале текущего года мы приступим к проведению и этих экспертиз. Экспертизы данного вида назначаются в рамках решения материалов по экстремистской деятельности, по оскорблению граждан для принятия законных решений органами внутренних дел и судами. Пашырыць спектр магчымасцяў абласных і рэгіянальных падраздзяленняў у ліку першасных задач і Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі. Аб гэтым таксама ішла размова на выніковай калегіі. В Госкомитете существует перспективный план развития. В том числе в нем участвуют и областные подразделения, и, естественно, постепенно часть исследований, которые раньше не проводились на областном уровне, будут проводиться и здесь. Ну, в качестве примера, вот в ближайшее время мы передаем комплект оборудования для исследования, более углубленного исследования при проведении пожарно-технических экспертиз. Юрий Пешур, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест». Па даных нацыянальнай сістэмы маніторынгу, экалагічная сітуацыя ў Брэсцкай вобласці характарызуецца станоўчай дынамікай. Аб выніках мінулага года і задачах на бягучы гаварылі на гэтым тыдні ў абласным камітэце прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. У рабоце выніковай калегіі прыняла ўдзел першы намеснік міністра прыродных рэсурсаў Беларусі Ія Малкіна. Мінулы год для эколага вобласці прайшоў пад эгідай малой радзімы. Пабудавана і рэканструявана 58 газаачышчальных установак, што дазволіла на 600 тонн паменшыць выкіду ў атмасферу шкодных рэчываў. Рэкі вобласці. Больш за 90% іх адпавядаюць усім класам экалагічнай чысціні. Вялікая работа праведзена на прыродных тэрыторыях, якія асабліва ахоўваюцца. Іх плошчы павялічыліся на 10 тысяч гектараў, і на сёння яны складаюць каля 15% ад тэрыторыі вобласці. Сярэдні рэспубліканскі Нізкі паказчык толькі 9. Создано и преобразовано около 15 заказников. Это тоже наши охраняемые территории. Новые места обитания животных и растений, которые занесены в Красную книгу Республики Беларусь. У нас на территории области есть 7 государственных природоохранных учреждений, которые работают на территории 8 заказников республиканского значения. В этих заказниках проводится очень большая работа. Вядзецца будаўніцтва ачышчальных збудаванняў у Брэсце, Пінску, Лунінцы, Баранавічах. Шмат зроблена па азеляненні тэрыторыі. Гэтая задача перад выканаўчай уладай не знімаецца і на 2019. Сярод закранутых на выніковай калегіі тэм і будаўніцтва пад Брэстам акумулятарнага завода. Першы намеснік міністра прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя Беларусі Ія Малкіна засяродзіла асаблівую увагу прысутных на гэтай праблематыцы у плане работы і інфармавання насельніцтва. Завод все-таки это не исключительная прерогатива Министерства природных ресурсов. Это, скажем так, коммерческое предприятие частной формы собственности. Соответственно, наша задача не допустить нарушений законодательства, только находящегося в нашей компетенции. Поэтому, что касается отношения и министерства к этой ситуации в целом, необходимо сказать, что мы предпринимаем все меры для того, чтобы обеспечить грамотное, последовательное принятие решений, находящихся в компетенции Министерства природных ресурсов. Шмат планаў у эколагаў і па павелічэнні перапрацоўкі другасных адходаў у Брэсцкай вобласці. На гэтыя мэты плануецца выдаткаваць сродкі з фондаў ААН. Юрый Печур, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Штогод на тэлефоны прамых ліній і ў аддзелы выканкаму ад грамадзян паступаюць тысячы зваротаў, якія трапляюць на кантроль да мясцовых уладаў. Ёсць мноства канкрэтных прыкладаў, калі гэта дапамагае вырашаць складаныя пытанні. На гэтым тыдні карэспандэнты наведалі некаторыя адрасы праблем, якія ўзнімалі грамадзяне падчас зваротаў да прадстаўнікоў улады, і паглядзелі, што змянілася. Асфальту на вуліцы Азёрнай у Брэсце не было адвеку, з'явіўся ён толькі напрыканцы мінулага года. Да гэтага мясцовыя жыхары вымушаныя былі змагацца з брудам. Меня родители выносили на спине в школу. Я своих детей и внуков носила до этого года. Ну, до прошлого, до 18-го года на спине. Когда пройдут дожди, было тут не пройти. 760 метраў асфальту паклалі пасля звароту мясцовых жыхароў на прыём грамадзян у аблвыканкаме. Цяпер можна і прайсці, і праехаць. Засталіся, праўда, і заўвагі. Здесь сделали красиво, нашу улицу не тронули. Мы также ходим в болоте, вот сейчас начнется распутица, сейчас начнутся чуть ли не резиновые сапоги. Але дарожнікі гэтай прэтэнзіі лічаць заўчаснымі, тлумачаць, асфальт клалі пазапланава, за кошт зэканомленых сродкаў, рэагуючы на зварот грамадзян. Работы пакуль спыніліся па аб'ектыўных прычынах. Мы не успели по погодным условиям. Естественно, придет весна, и мы придем и будем заканчивать, что касается обочин и съездов. Звароты да мясцовай улады дапамагаюць у жыллёва-камунальнай сферы. Жыхары дома па вуліцы Маскоўскай у Брэсце пакутвалі ад невыноснага паху, сапсавалася каналізацыя. Рамонт ішоў 2 тыдні, але зрухаў не было. Пакуль Павел Саўчук ад імя ўсяго дома не звярнуўся на гарачую лінію аблвыканкама. Здесь начали работать по-настоящему и машины, и люди, и специалисты. Ну, и еще через 2-3 дня мы почувствовали, что уже жить стало легче, жить стало проще. Вот. Запаха такого не было. Жыхары таксама атрымалі пісьмовы адказ ад гарадскіх уладаў з пералікам зробленага. Вынікам гараджане засталіся задаволеныя. Именно вот в этом конкретном случае я бы сказал, что сработало профессионально, сработали люди, которые знают свое дело. И так должно быть. Камунальныя пахі жыхароў дома нумар 334 больш не турбуюць, а маніторынг вялікіх і малых праблем насельніцтва працягваецца. Інфармацыю аб месцы і часе правядзення прыёмаў грамадзян і прамых тэлефонных ліній можна знайсці ў сродках масавай інфармацыі. Валянцін Бойка, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». З 1 студзеня ў Беларусі выраслі тарыфы на жыллёва-камунальныя паслугі. Так, у сярэднім квітанцыя аб аплаце за першы месяц года пацяжэла на 10 рублёў. Тэму разлікаў разбірала Яўгенія Мароз. Зараз у сярэднім сума, якую прыйдзецца заплаціць сям'і з трох чалавек за камунальныя паслугі ў двухпакаёвай кватэры ў зімовы перыяд, складзе каля 100 рублёў, у летні 72. Пры гэтым знізіўся на 3% тарыф на абарачэнне з цвёрдымі камунальнымі адходамі па жылых дамах, якія не абсталяваны смеццеправодамі. Змены закранулі і тарыфу на электраэнергію. Аднаставачны тарыф электрычнай энергіі ў жылых дамах ці кватэрах, абсталяваных электрычнымі плітамі, складзе каля 12 копеек за 1 кіловат. Дыферэнцаваны тарыф па часавых перыядах мінімальных нагрузак з 22 до 17 гадзін каля 9 копеек, у перыяд максімальных нагрузак каля 24. Плануецца, што сёлета адмовіцца ад дыферэнцыяцыі тарыфаў на электраэнергію. Что касается электроснабжения, здесь произошло уменьшение тарифа по электроэнергии, которая используется для нужд отопления и горячего водоснабжения, но порядок именно применения этого тарифа, он определен Министерством энергетики Республики Беларусь. Со стороны государства делаются все условия для того, чтобы поощрять потребление, именно использование электроэнергии в быту. Поэтому здесь идет снижение тарифа. З 1 чэрвеня падаржае цеплазабеспячэнне для патрэб ацяплення і гарачага водазабеспячэння. Разам з тым праводзяцца мерапрыемствы па зніжэнні выдаткаў жыллёва-камунальнай галіны, замена цепласетак, мадэрнізацыя, замена катлоў, укараненне энергазберагальнага абсталявання. За мінулы год гэта дазволіла зэканоміць каля 12 мільёнаў 700 тысяч рублёў. Новаўвядзенні ў аплаце закранулі і спажыўцоў, якія прызнаюцца незадзейнічанымі ў эканамічнай дзейнасці. Согласно действующего законодательства, с 1 января текущего года для лиц, которые признаны комиссиями при горисполкоме не занятыми в экономике, если при условии, что они являются собственниками нанимателями жилых помещений, предусмотрено взимание платы за подогрев воды, за горячее водоснабжение по экономически обоснованным тарифам. С 1 октября планируется для этой же категории введение платы по экономически обоснованным тарифам за отопление. І калі зараз у сярэднім сума павелічэння складае каля 5 рублёў, то ў кастрычніку жыроўка для такіх спажыўцоў пацяжэе ў сярэднім яшчэ на 30 рублёў. Евгения Мороз, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Гала-канцэртам і ўшанаваннем дзеячаў культуры і мастацтва ў Пінску адсвяткавалі ўрачыстае адкрыццё рэспубліканскай акцыі «Культурная сталіца Беларусі 2019». На працягу года тут адбудзецца больш за 400 разнастайных культурных падзей. Старажытная аўтэнтычная музыка ў выкананні пінскіх музыкантаў. Побач мясцовыя мастакі малююць з натуры вобраз каларытнага пінчука. Так сустракалі гасцей і удзельнікаў рэспубліканскай акцыі, у межах якой адбылася ўрачыстая цырымонія перадачы статусу «Культурная сталіца года». Згодна з рашэннем Міністэрства культуры Беларусі, менавіта Пінск сёлета набыў статус культурнай сталіцы нашай краіны. Вне всякого сомнения, город Пинск станет той уникальной площадкой, которая позволит именитым исполнителям и организаторам продемонстрировать свой высокий талант, молодым участникам показать свои способности и всем желающим получить наслаждение и удовлетворение от тех встреч и общения с интересными людьми. Адной з памятных падзей сённяшняга свята стала традыцыйнае гашэнне маркі «Пінск – культурная сталіца Беларусі». Дарэчы, менавіта да гэтай даты быў выпушчаны лімітаваны тыраж канвертаў з арыгінальнай маркай. Усяго 20 тысяч. Уласнаручна пагасіць марку на набытым канверце можна было кожнаму жадаючаму. На гэтым сюрпрызы не скончыліся. Спецыяльна з нагоды свята ў Наваполацку нават вырабілі сімвалічны ключ з гербамі гарадоў-удзельнікаў акцыі. Старшыня пінскага гарвыканкама атрымаў пераходны знак з рук старшыні Новополоцкага городского совета депутатов. 2018 год был очень значимый для города Новополоцка. Кроме того, что город нес звание культурной столицы Беларуси, еще в 2018 году город Новополоцк отметил свой юбилей – 60-летие со дня основания. Город по историческим меркам – это просто юнец. Но то развитие культуры, разных сфер культуры, которые есть в городе, позволило нам претендовать на этот статус. Тое, што Пінск па праву прыняў высокі статус культурнай сталіцы, пацвердзіла намеснік міністра культуры Беларусі. Пінск – это город с уникальной историей. Здесь шмат помнікаў, якія ўключаны ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Так, але У гэты год мы чакаем новых ініцыятыў культурных, новых цікавых праектаў, новых фестываляў, магчыма. Што тычыцца фестывалю і новых цікавых культурных праектаў, якія чакаюць жыхары і госці палескай сталіцы, то толькі сёлета іх плануецца каля 400. Актыўнымі абяцаюць быць не толькі установы культуры і адукацыі, але і мясцовыя мастакі, музыканты, рамеснікі, прадстаўнікі ўсёй культурнай эліты горада над Пінай. Летам гэтага года ў абласным цэнтры плануюць завяршыць рэканструкцыю археалагічнага музея Бярэсце. Раскоп старажытнага горада унікальны для Еўропы. У фондах музея каля 40 тысяч археалагічных знаходак. Работы па рэканструкцыі тут распачаліся паўтара гады таму ў межах падрыхтоўкі да святкавання тысячагоддзя Брэста. На гэтым тыдні карэспандэнты навін пабывалі на знакавым аб'екце. У Брэсце ёсць свая машына часу, якая пераносіць у 13 стагоддзе. Экспазіцыя музея Бярэсце унікальная. Штогод яго наведваюць каля 50 тысяч чалавек. Аднак доўгі час культурная візітоўка абласнога цэнтра чакала мадэрнізацыі. Падчас першага этапу ў мінулым годзе замянілі тыльныя і фасадныя вітражы. Гэта дазволіла стварыць аптымальную сістэму вентыляцыі. Усталявалі новыя агароджы. Сёлета належыць выканаць асноўную частку работ. Наша задача выполнить капитальный ремонт несущей конструкции строения, произвести усиление перекрытия над подвальным, привести в порядок подвальное помещение и прилегающую территорию. Снята боковая обшивка, она передана на склад подрядчика, где он выполняет пескоструйную обработку для последующей покраски, последующего монтажа на конструкции несущей стен. Новый дизайн экспозиции, новое оборудование и те интерактивные, аттрактивные, скажем так, зоны, которые были введены, я считаю, что дадут положительный эффект и привлекут больше посетителей в наш музей. И очень надеемся, что будет больше молодежи. Кошт капітальнага рамонту 780 тысяч рублёў. Пакуль асвоена 270. Заказчык Брэсцкае абласное управленне капітальнага будаўніцтва, генпадрадчык Палессе Жылбуд. Не, ну приятно заниматься таким объектом, который является для Бреста очень значимым. Прилегающая территория будет сделана аутентичной и сделана из колотого камня, из тротуарной плитки минского производства, но подколотый камень, для того, чтобы человек, когда подходит к музею, у него было уже настроение того, что он погружается в старину. Также будем устанавливать все малые архитектурные формы, стилизованные под то время. Деревянные лавки, деревянные урны, вывески. Будет установлен знак города Бреста при входе в музей, а также указатель возле подвесного моста. У фондах музея каля 40 тысяч экспанатаў. Некаторыя з тых, што дагэтуль яшчэ не экспаніраваліся, можна ўжо зараз убачыць у абноўленых залах. З'явяцца тут і новыя магчымасці. Ужо хутка кожны з наведвальнікаў зможа адчуць сябе ў ролі жыхара 13 стагоддзя. Сёмая зала музея стане інтэрактыўнай. На чарзе ў экспазіцыі яшчэ 7 залаў. В новых залах мы планируем показать сельское хозяйство, культуру, образование древнего Берестия. Будет зал, посвященный Берестейскому замку и городу уже после 13 века, его развитию после 13 века. Зал, рассказывающий об истории создания музея и археологических раскопках, которые были проведены под руководством профессора Лысенко. Але галоўнае, канешне, стварыць умовы для надзейнага захавання той часткі, якая робіць Бярэсце унікальным музеем, драўляную пабудову 13 стагоддзя. Евгения Мороз, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Усе на лыжы. Гэтай зімой надвор'е нарэшце пайшло насустрач аматарам лыжных гонак і стварыла належныя умовы для якаснай лыжні. Маштабнай і яркай кульмінацыяй аматарскіх забегаў стала абласная спартакіяда «Брэсцкая лыжня 2019». Нашыя карэспандэнты дзеляцца ўражаннямі. Зіма даўно не цешыла жыхароў Брэстчыны такім спрыяльным для гэтага спорту надвор'ем. Таму адкрыццё спаборніцтваў стала сапраўдным святам. Да магчымасці правесці выхадны дзень на свежым паветры удзельнікі лыжні аднесліся з энтузіязмам. Нам это дело нравится самим, а тут положение о проведении областной лыжни, конечно, мы с удовольствием поехали, чтобы поучаствовать. По возможности показать неплохие результаты, но главное поучаствовать. Приветствуем команду города Бреста! Урачыстае шэсце удзельнікаў спартакіяды і кароткае прывітальнае слова. Пасля самая відовішчная частка – камандная эстафета. Дыстанцыя 1200 метраў. Удзельнікі з усіх раёнаў Брэсцкай вобласці, тры ўзроставыя групы і вялікае жаданне перамагчы. Усё гэта зімовая спартакіяда «Брэсцкая лыжня». Але перамога тут не галоўнае, важны удзел. Першымі стартуюць прадстаўнікі выканаўчай улады. На чале каманды аблвыканкама кіраўнік вобласці Анатоль Ліс, вялікі прыхільнік лыжнага спорту і актыўны удзельнік брэсцкай лыжні. Много зрителей и особенно детей много. Это говорит о хорошей организации. Практически все руководители или заместители органов исполнительной власти принимают участие. Это тоже важно, что своим примером они показывают, как надо заниматься спортом и вести здоровый образ жизни. Развіццю спорту ў Брэсцкай вобласці надаецца значная ўвага. На працягу аднаго толькі мінулага года ў нашым рэгіёне быў адкрыты шэраг новых спартыўных аб'ектаў. В прошлом году открыт футбольный манеж, прекрасный, он по европейским стандартам, с помощью Федерации футбола нашей страны построен, и дети там могут заниматься круглый год, и особенно вот в таких условиях. В Пинске мы открыли хороший комплекс. В Ляховичском районе, значит, сделали гандбольный зал спортивный хороший. Кроме этого, мы открывали, был праздник в этом году в Иваново, где сделан хороший стадион с искусственным покрытием. Точно такой же в Высоком сделан. Трэцяе месца сярод выканкамаў заняла каманда Ганцавіцкага раёна, другое іх калегі з Баранавічаў. А золата спартакіяды здабыла каманда абласнога выканаўчага камітэта. У ліку пераможцаў Кацярына Алімкіна. Для яе прапаганда спорту не проста службовы абавязак. За здоровый образ жизни мы все пропагандируем его, и всем хочется быть здоровыми, всем хочется быть счастливыми. А занятие спортом – неотъемлемая часть этого. 3, 2, 1, стоп! Асобная эстафета для сілавых ведомстваў, супрацоўнікі якіх паказалі выдатную фізічную форму. Трэцяй стала каманда абласнога ўпраўлення ўнутраных спраў срэбра ў дэпартамента аховы. А ўсіх супернікаў апярэдзілі выратавальнікі. Зрэшты, суперніцтва тут асаблівае, таварыскае. У нас традиционно уже сложились такие нормальные, дружественные, спортивные отношения именно по лыжным гонкам. Ну и, конечно, надо работать, надо стремиться и надо побеждать. Арганізатары спаборніцтваў зрабілі ўсё, каб цікава было не толькі спартсменам, але і гледачам на трыбунах. Я сама не катаюсь на лыжах, но мне безумно нравится эта атмосфера, поэтому я пришла поболеть, и тем более выступают наши регионы близкие. А некаторых удзельнікаў лыжнага свята тутэйшая атмасфера натхняла на лірычныя радкі. Быстрее, выше и сильнее. Девиз у лыжников всегда. Нет в этой жизни ничего главнее, чем лыжи, палки и снега. Па заканчэнні эстафеты цырымонія ўзнагароджання. І хаця не ўсе каманды заваявалі медалі, на ўсіх хапіла добрага настрою. Валянцін Бойка, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст». Вось такім быў гэты адыходзячы тыдзень на Брэшчыне. Што рыхтуе нам наступны, хутка даведаемся. Да сустрэчы ў праграме «Галоўнае» за тыдзень у наступную нядзелю у гэты ж час.